Шановне господарство, ми працягваем нашу программу и працягваем яе прэзентацыяй, размовай пра беларускага. Гэта вялікае пытанне Дастаеўскага і, в прынцыпе, пра праблему ідэнтычнасці у літаратуры, то запрашаю на нашу сцэну Сергея Подсосовага і Богдана Кравцова, якія гутараць пра розныя аспекты творчасці Фёдора Дастаевскага. Что тычыцца кнігі, то гэтую кнігу гэта вынік вялікай працы 8 гадоў, і па сутнасці тут акрэслю адразу, што гэта навуковае выданне акадэмічнае. Выданне, якое папярэджвае абарону доктарскай дысертацыі. То па сутнасці гэта моя доктарская дысертацыя, якая рыхтуецца дакументацыя рыхтуецца і абарона ў Варшаўскім універсітэце, дзе я працую. Так, і гэта моя другая праца. Пакуль што другая, бо ёсць першая. З улікам навінаў на Мілцэце. І калі гаварыць пра гэтую кнігу, чаму менавіта Дастаевскі, так, то гэта доўгая гісторыя, гэта не першая моя кніга, а другая, бо першая была выдадзена ў Менску, таксама звязаная з ягонай творчасцю, і гэта была кандыдацкая дысертацыя. Размова ішла тады таксама і пра беларускую літаратуру ў кантэксце Дастаеўскага. Зрэшты, у гэтай кнізе таксама вельмі шмат беларускіх акцэнтаў. Той, хто захоча набыць кнігу і прачытаць яе, то гэта вельмі лёгка пабачыць, што я стараюся ўвесь час падкрэсліваць беларускае паходжанне пэўных асобаў, тое, што нейкае дачыненне гэты чалавек меў да Беларусі, дзесьці працаваў у Беларусі, жыў, штосьці зрабіў і так далей. Поэтому, канешне, перадусім, гэта акадэмічнае выданне арыентаванае на чытача, які цікавіцца гэтай праблемай, але з другога боку, гэта таксама шырокі культурніцкі кантэкст, які асабліва нас у міграцыі беларусаў можа з лёгкасцю пагрузіць у кантэкст польскай культуры. Калі хтосьці хоча ведаць шмат прозвішчаў, ведаць, на якія спектаклі схадзіць, якое кіно паглядзець, якія рэжысёры знакавыя, то гэта ўсё можна знайсці таксама ў гэтай кнізе. Тут вялікі слоўнік імёнаў ззаду таксама зроблены. Ну і чаму на матэрыяле гэта зроблена газета выборчая? Бо газета выборчая — гэта сімвал быў змены улады ў Польшчы. У 89 годзе, калі упаў камунізм і прыходзіць новая фармацыя, пачынаецца новая гісторыя Польшчы, то па сутнасці пачынаецца гэта таксама разам з газетай выборчай. Ад самага пачатку новай Польшчы і да сённяшняга дня гэта штодзённік, самае маштабнае выданне, якое выходзіць пра ўсё, аб усім, і вельмі у журналістыцы па ўсіх крытэрыях адпавядае ўсім стандартам незалежнай журналістыкі. Поэтому, калі я пачаў чытаць гэтыя артыкулы, праглядаць іх і аналізаваць, то аказалася, што імя Дастаеўскага узгадваецца ў 1200 артыкулах. Усе гэтыя артыкулы ёсць тут, яны ўсе сістэматызаваныя, прааналізаваныя таксама, укладзеныя ў пэўную форму. Гэта дзесьці навуковыя тэксты, дзесьці тэксты папулярныя, дзесьці гістарычныя, дзесьці проста звычайныя. Напрыклад, хтосьці знайшоў злачынства і пакаранне на сметніку, і пра гэта з'явілася нататка ў газеце выборчай, як цікавостка такая. Як вобраз Дастаеўскага прасочваецца праз сучасную польскую культуру на працягу 30 гадоў. Гэта ўсё ёсць тут. Ну і наша беларуская частка там таксама ёсць. Але паколькі выданне акадэмічнае і мой факультэт перакладчыцкі, і фінансаваў гэта Варшаўскі універсітэт, выданне па-расейску, за што найбольш мяне свараць. Але
справа не ў тым, што я несу рускі свет у гэтай кнізе, бо гэта неправда. А справа ў тым, што я там несу, пра што я гавару пра ідэалогію культуры ў тым ліку. Шмат там ёсць. Книга написана по-русски, газета выходила по-польски, и Достоевский известен в Польше в переводах на польский каких времен? Насколько я знаю, его начали переводить на польский еще в начале 20 века. То есть до советской власти, то, может быть, даже до в те времена, когда на польский переводили еще в составе Российской империи. Так, сапраўды, калі мы говорим про пераклады, то увогуле першая узгадка гэтага прозвішча ў польскай прэсе гэта 19 стагоддзя. Ужо ў 19 стагоддзі ён вядомы. Потым трэба памятаць яшчэ адзін вельмі важны аспект, які таксама нас адсылае ў беларускую гісторыю. Тое, што ў расійскай гістарыяграфіі называецца польскімі паўстаннямі. Гэта паўстанне 30-31 гадоў і таксама паўстанне наша Каліноўскага. Так мы яго акрэсліваем, але расейцы гэта называюць польскімі паўстаннямі. І людзі рэпрэсаваныя, якія трапілі ў Сібір, гэта таксама вялікім чынам палякі. І палякі разам з Дастаеўскім знаходзіліся таксама ў Сібіры. І поэтому у польскіх кнігах, у польскіх нататках можна знайсці перадусім прозвішча Дастаевскага 19 стагоддзя ў гэтым кантэксце. Менавіта ў звязку з лагернымі тэмамі, і гэта тэма таксама актуальная, бо яна працягваецца да сённяшняга дня. І пра гэта таксама я разважаю. А што тычыцца далейшых перакладаў, то, канешне, асноўная маса польскіх перакладаў была ў 20 стагоддзі, не ўсе дасканалыя. Гэта асабліва, напрыклад, на прыкладах вялікіх тэкстаў, там браты Карамазавы мы можам параўноўваць, некалькі перакладаў ёсць, і, канешне, кожны з іх розны. Таксама мой рэцэнзент, адзін з ксёндз Хендрык Папроцкі, які займаецца творчасцю Дастаеўскага, таксама ён звярнуў увагу на тое, што, напрыклад, нельга перакладаць запіскі з падполля, па-польску быў пераклад нататкі з падземя, але слова падземя не адбівае сэнсу па-польску таго, пра што кажа Дастаеўскі. І ён зрабіў іншы пераклад нататкі з лёгу, то есть як бы менавіта тое падзямелле унутранае, якое гэта адлюстроўвае. З перакладам не ўсё перакладзена. Вось яшчэ ў чым праблема. І чаму акадэмічна, калі ты пішаш акадэмічны тэкст, то гэта праблема, што як выкарыстоўваць гэтыя тэксты. Артыкулы газетныя, так, я магу перакладаць, але я заўсёды ў ссылках пакідаю арыгінал на кнізе, і поэтому па-польску заўсёды ёсць арыгінальны фрагмент тэкста. На сябе беру такую ролю перакладчыка фрагментаў тэкстаў. Але перакладаць раманы альбо дзённікі, фрагменты я ўсё ж такі не бяруся, таму што гэта не цэльны пераклад. Ён не з'яўляецца акадэмічным у такім выпадку, гэта будзе аматарства. Вось, і поэтому нема перакладаў, і даводзіцца карыстацца тым, чым ёсць. У мяне дома на паліцах стаіць 30-томнік Дастаеўскага, а зараз набываю паволі, пачалі выпускаць 35-томнік. Але калі ён выйдзе цалкам невядома, бо за 10 гадоў выпусцілі 10 томаў толькі. А гэта па-расейску. Біяграфіі, напрыклад, біяграфіі Дастаеўскага, выпушчаную ў 11-м, потым у 13-м годзе ў серыі Жизел, перавыдадзеную, няма па-польску гэтай біяграфіі. Мы па-ранейшаму ў Польшчы базуемся на старой біяграфіі, выдадзенай у сярэдзіне 20 стагоддзя. Яна не актуальная, там шмат памылак, я пра гэта таксама пішу. Артыкулы ў Вікіпедыі, на жаль, базуюцца на гэтай кніжцы. І вучні ў школу нясуць тыя веды, якія чытаюць на Вікіпедыі. А, напрыклад, я вчора быў на курсе на шкаленнях са штучнай інтэлігенцыі з АІ, і пісаў розныя рэчы там на гэта шкаленне, што можна знайсці. І ў асноўным штучная інтэлігенцыя шукае на такіх базовых артыкулах на Вікіпедыі яшчэ штосьці. А гэта тое, чым карыстаюцца вучні ў школе. Студэнты, гэта азначае, што яны
бяруць памылковыя веды. І дзеля гэтага хтосьці павінен гэта выкладаць, хтосьці павінен гэта тлумачыць таксама, каб у універсітэцкае асяроддзе і ў школу не пранікаў рускі мір. Бо гэта таксама небяспека. Я працую ў Варшаўскім універсітэце, і там перада мной быў выкладчык, который працаваў па тых жа самых прадметах, які прыходзіў і ўключаў на занятках прамовы Пуціна. Прабачце, што гэта? І якби, што нёс гэты чалавек? Якія вартасці? Сёння студэнцкі голас слухаюць, бо ёсць анкеты, дзе яны могуць ананімна гэта ўсё напісаць. Але гэта адбываецца тут цяпер, поэтому трэба выкладаць так, як гэта павінна быць. І для гэтых студэнтаў таксама гэтая кніжка скіравана, і для выкладчыкаў. А белорусы, когда начали читать Достоевский по-белорусски, если есть переводы? Ёсць, конечно, таксама, але не ўсё. Таксама не ўсё. І гэта таксама пытанне, я разумею, што гэта пытанне грошай. Заўсёды пытанне грошай, бо выдаванне кнігаў акадэмічных, спраўджаных, якасных перакладаў — гэта заўсёды вельмі каштоўная рэч. Выданне гэтай кнігі — гэта ўсё грант, і можна пісаць усялякую лухту ў інтэрнэце, што падсасоннаму Масква заплаціла, Крэмль дала грошы на выданне гэтай кніжкі. Это ўсё, інтэрнэт — вольная краіна, там вы пішыце, што хочаце, але размова ж не пра гэта, размова пра тое, хто дае на навуковыя выданні грошы. Навуковыя акадэмічныя выданні — гэта агромныя кошты. Выданне гэтай кніжкі — гэта 10 000 еўра. Гэта не сума, якую можна пайсці па вуліцы назбіраць. Гэта рэцэнзенты, гэта карэктары, гэта вёрстка, вокладка і гэтак далей, друк якасны на якаснай паперы. Вось. Каб усё адпавядала стандартам. Я ведаю, што ёсць краіны, дзе адразу стараюцца выдаваць максімум. Гэта на дзяржаўным узроўні, у нашых умовах гэта немагчыма. І гэта рацыянальна зразумела. Дзяржава не зацікаўленая ў тым, каб перакладаць на беларускую мову. І тут справа не толькі пра расійскую літаратуру. Размова ўвогуле. Дзяржава не зацікаўленая ў тым, каб выпускаць кніжкі на беларускай мове. А ці мы таксама гэта пытанне да нас усіх, ці мы ў стане гэта сваё выдаваць. У тым аб'ёме, якім ёсць, гэта цудоўна, што адбываюцца гэтыя ініцыятывы, то, што мы бачым кожны раз на прадмове, на нейкіх іншых імпрэзах кніжных. Але гэтага недастаткова. Недастаткова кніжак для дзяцей, напрыклад, я за гэтым увесь час сачу, бачу, што на прадмове гэтым разам вялікая, таксама такая дзіцячая івент заяўленая. Але гэта пытанне да нас таксама, нашых патрэбаў. Ведаю, што ў Вільні на прадмове адна з найбольшых лідараў па продажах была кніжка па-расейску Саша Філіпенкі. Это так. Я немножко переключу тему. Достоевский — это, безусловно, важное явление в европейской культуре. И, в общем, понятно, зачем его изучать, потому что он оказал большое влияние на прозу и даже на философию, которые были после него. Но в книге разбирается, исследуется восприятие Достоевского вот в недавнее время. И книга, конечно, академичная, но имеет ли какое-то современное значение Достоевский как таковой вот для сегодняшнего дня или для позавчерашнего, а не 30 дней, 100 лет назад? Справа в том, что у меня літаратурні вчора сидели, так разважали про этот момент, з сяброўкай, што калі взять і выцягнуць з культуры штосьці, што ўжо адбылося такі пластам Достоевскага, берем і выцягваем, як той корак откручиваем, и все это вливается, так, у выніку. Ведаеце, калі выцягнуць Достоевскага з культуры, мы можем казаць, што гэта там імперац, рускаміровец, яшчэ штосьці. Але гэта таксама трэба асэнсавана казаць, а не штампамі. Вось, і калі гэта ўсё зрабіць, то з культуры знікне цэлае мноства усяго. У польскай культуры, калі браць, то, скажем, вельмі проста Анджэй Вайда, у якога творчасць базуецца проста Достоевскі базавы аўтар для яго. У кіно, у тэатры. І гэта ўсё выпадае, усе акторы выпадуць і гэтак далей.
Ці сёння прысутны? Так, ён прысутны, бо ўжо пасля кніжкі я напісаў чарговы артыкул, зараз пайшоў у друк у часопіс навуковы у Зальцбургу у жніўні я быў на фестывалі оперным, дзе было аж на 2 прэм'еры на Дастаевскім. Гэта ігрок Пітера Селарса, амерыканскі рэжысёр паставіў, і гэта Крzysztof Warlikowski, польскі рэжысёр, паставіў ідыёта Вайнберга. А Вайнберг гэта таксама асобная вельмі цікавая гісторыя з гэтым кампазітарам, бо он нарадзіўся ў Варшаве, калі пачалася вайна, вымушаны быў з'ехаць, эміграваць па вядомых аб'ектыўных прычынах куды? У Менск. Беларускі акцэнт з'яўляецца вельмі важны. І гэта я заўсёды, як кажу, прапісваю, хай рускія чытаюць і ведаюць, што гэта таксама з намі звязана. Але Нямецчына прыйшла і ў Менск, дзе таксама было гета і гэтак далей, і Вайнберг уцякае далей, уцякае ў Ташкент. І там адбываецца знаёмства з Шастаковічам, і ў выніку ён, дзякуючы яму, быў выратаваны, і ўратавала яго смерць Сталіна, бо яго арыштавалі акурат тады, калі памірае Сталін, і дзякуючы гэтаму ён выйшаў на волю і змог стварыць вялікія тэксты. Гэта ўсё Дастаевскі. Ягоныя пасажыры, гэта таксама тэкст пра Аўшвіц, але опера пра Аўшвіц, але апошняя ягоная опера гэта ідыёт, якую ён ніколі не пабачыў сам на сцэне. І сёння ёсць розныя інтэрпрэтацыі гэтага ўсяго. А хто выконваў адну з партыяў Рагожына ў гэтай оперы? Беларус. Мы ж пра гэта таксама павінны ведаць. Але з сумам кажу пра гэтага беларуса, бо ён цэлест Марыінскага тэатру і цяпер. І выказванні ягоныя былі ў інтэрв'ю абцікаемыя, скажем так. Калі чалавек хоча быць адной ногой тут, а другой ногой там. У сённяшняй сітуацыі не выйдзе там. Ты не можаш быць у цёплай ванне, альбо ты халодная, альбо ты гарячая. Цёплага не будзе. Альбо туды, альбо сюды. І пра гэта цэлы раздзел таксама тут ёсць. І пра сталіншчыну, і пра пуціншчыну. Усё ёсць. И до сих пор, то есть можно академикам и ученым не задаваться вопросом, чей Достоевский, но этот вопрос постоянно в публицистике, в разговорах на кухне, с коллегами возникает, да, почему нам надо определять Достоевский, он вообще поляк, белорус, русский, почему для каких-то культур важна связь таких исторических персон с страной, хотя понятно, что Достоевский повлиял на всю мировую культуру, то есть так, чтобы куда где-то он не повлиял, это очень сложно найти в Европе место. Знаете, зараз я не так давно прочитал книжку, есть такой Михаил Шишкин, сучасный российский письменник, хороший российский письменник, с правильных русских. И он про Достоевского написал, он разважая, где были, у конце своей этой книжки, он разважая, где были российские письменники, кто теперь, у сегодняшней речаистости. И он говорит, там такие цікавые речи есть в этом, что, например, этот самый Бродский, видовочно ездил бы по свете и збирал гроши на Украину, у допомогу. Толстой сказал бы, что треба снять ягоныя партреты з усіх класаў, і я прапановал, хадзіў бы, читал лекции супраць войны, а вот Достоевский кажа, что хутчэй за ўсё ж таки был бы телеведучым на телеканале «Царьград» імперскім. Так, гэта дастаткова цікавы таксама погляд, бо Достоевскага вечная супярэчнасць, так, з ягонай публіцыстыкай, ягонымі пазнейшымі поглядамі імперскімі і ў падтрымку монархіі, калі карета пад вакно пад'язджае, яго на гарбатку у зімні палац вязуць да імператорскай фаміліі. Але гэта ўжо пад канец жыцця. Але ягоныя кнігі насычаныя болем
болям людзей, якія ў гэтым ва ўсім знаходзяцца, і сёння нічога не змянілася. Я зараз таксама пісаў, выходзіць, ведаеце, магчыма, гэты серыял «Преступление и наказание», который новый, ідзе зараз, 4 серыі показали з 10, і вот все кричаць: як так можна з класікай? Бо яны перанеслі гэты Мірзоеў, перанёс у сучаснасць акцыю. Але яны гавораць архаічнай мовай Дастаёўскага, але ў сучасным Петербурзе. Ох, зусім Мірзоеў не імперскі рэжысёр. І даў ён там усім у гэтым серыяле. Вось сёння-заўтра павінна рэцэнзія з'явіцца ў інтэрнэце, я пісаў пра гэта. Вось, так што тут нельга ўсё ж такі, мы павінны пра гэта казаць, але з іншага боку разумець, што Дастаёўскі так, гэта частка сусветнай культуры. У Анджея Вайды, у Дастаёўскага, напрыклад, яшчэ будучы студэнткай, пра гэта таксама ёсць, іграла хто? Меріл Стріп, сусветна вядомая акторка. Ці гэта сусветная культура, ці не сусветная культура? Канешне ж, сусветная. І, між іншага, у каго партрэт Дастаёўскага вісеў да апошняга у Беларусі на сцяне? У нобелеўскай лаўрэаткі Святланы Алексеевич. І Дастаёўскага ў яе хапае і ў часе «Секонд-хенд», і піша Алексеевич, зараз мы тут таксама цитату бачу: «А каждому русскому об этом писал Достоевский. Необходимо иметь в жизни некий суперидеал». А вось калі гэты суперидеал страчваеш, то тады дзяржава яго падмяняе сваім суперідеалам. І нясецца гэта ўсё туды, куды нясецца сёння, мы гэта бачым. Але нельга забываць пра беларускае паходжанне Дастаёўскага. Таму што тут спадар Владзімір пэўна не даць скусіць гістарычную праўду, што ўсё ж такі яго народ паходзіць з нашых тэрыторыяў, з Беларусі. Пагэтаму беларускі Дастаёўскі тут ніякая нават не метафора, і ў двухкосці браць не трэба, бо ёсць гэтыя карані нашыя з вялікага княства літоўскага. Таму што ёсць дакументы 1578 года пра князя вядомым Андрэю Крупскім, які піша пра пана Фёдора Дастаёўскага, які дапамагаў яму па юрыдычнай частцы. Паходзіць гэты спадар з Пінску. Вельмі цікавы момант. Вось. І князь Пінскі даў маёнтак Дастаёў, потым і адсюль прозвішча, так, гэтага чалавека Даніла Івановича Эрцішчева, который робіцца Дастаёўскім, менавіта ад Дастоева. Поэтому прозвішча Дастаёўскага тыпова з нашай тэрыторыі. Тыповы наш, можна сабе забіраць. Я ўвогуле, калі гляджу, ведаеце, на імперскую рускую літаратуру, Пушкін эфіопскія карані, Лермонтов чеченскія карані, увогуле украінскія карані, Дастаёўскія беларускія, што там застанецца, калі ўсё пазабіраем. Вось. Так што хай асабліва не хваляцца, бо можна заўсёды нагадваць, хто адкуль насамрэч паходзіць у гэтай сітуацыі. Сёння, зрэшты, гэта аграгарадок у Брестскай вобласці, у Іванаўскім раёне. Ён існуе, ён ёсць. Там быў такі вясковы настаўнік, які хацеў зрабіць усё музей, адбудаваць, каб штосьці з гэтым рабіць, но грошай, канешне, яму рускія толькі збор твораў Дастаёўскага падарылі, паабяцалі, што адбудуюць, нічого, канешне, не адбудавалі. Яны асабліва і ў Піцеры не адбудавалі. Тая кватэра, якая ёсць, яна ёсць у тым стане, якім ёсць. Гэта музей Дастаёўскага, вядомая, на Кузнечным. А у Беларусі так гэта і застаецца, з нічым. Настаўнік памёр, і справа таксама памерла. Ну, сама ваша книга, она представляет собой образец такой европейской культуры, не привязанной, ну, точнее так, размывающей границы национальной культуры, да, то есть Беларусь написал на русском языке, издал в Польше книгу про то, как русского писателя в польской журналистике, да. Интервью, где украинец, который размовляет по-русски. Российскую, разумею, пишет. И поэтому, может быть, сейчас
контекст общий, потому что Европейский Союз и, в принципе, Западная Европа, хотя есть какой-то там французский или бельгийский колорит, в принципе, культура общая, да, то есть бельгийцы во Франции, в Германии, голландцы везде и так далее. И это со средних веков продолжалось. С славянскими культурными деятелями это тоже было когда-то, но за 100 лет прошлого века это, скажем так, связь подсохла. А что происходит сейчас в плане интеграции славянской культуры и, скажем так, центрально-западноевропейской? Это доброе питание, потому что мы мусим быть, с одного боку, мы говорим про то, что нам треба сябраваць, треба спыніць вайну і так далей, але гэта той момант, якім вельмі удала карыстаецца прапаганда і карыстаюцца таксама ідэолагі, карыстаюцца палітыкі. Навязванне з дзяцінства нам увесь час вось пра гэту гісторыю пра Украіна, Беларусь, Расія, тры сястры, нават гэты помнік тры сястры, куды там студэнцкія часы вазілі студэнтаў, памятаю, там на Гомельшчыне, я з Гомельскага універсітэту. І я ніколі не ездзіў туды, але заўсёды былі гэтыя туры, паездкі і так далей. Увесь час у нас мовы адны, у нас кірыліца там і так далей. Але это ўсё не так. Это ўсё не так. І гэтыя міфы трэба таксама развенчваць, што гэта усходнеславянскія мовы, гэта таксама не зусім так. Это ўсё створана для прапаганды. Таксама, калі паглядзець на гістарычную праўду, за што змагаецца Пуцін. Яму Кіеў патрэбны, каб апраўдаць вось гэту Кіеўскую Русь. Яны ж зараз прыбралі са сваіх падручнікаў па гісторыі Кіеўскую Русь. Яны пакінулі проста Русь у цяперашнім падручніку. Хаця я студэнтам перыядычна, бо я таксама гісторыю выкладаю, гісторыю культуры, прыношу падручнік, каб там паказаць некаторыя моманты, мы разбіраем. І там ёсць такі момант, яны пачынаюць сваю гісторыю з Кіеўскай Русі. Это подручник МГУ 2019 года. Калі прыбраць гэту Кіеўскую Русь, у іх уся ідэалогія прасыпецца. Вось яму і патрэбна гэтая ідэалогія, гэта выбудоўванне. І ад гэтага таксама мы, каб у гэтай інтэграцыі паказваць гэты шлях, што падручнікі гісторыі трэба, калі ўжо перапісваць, то так, як гэта ёсць, а не так, падбудоўваючыся пад нейкую ідэалогію. Гэта адзін момант. Другі момант, канешне, мы павінны перадусім прамаваць сваё, прамаваць і пры гэтым не ваяваць з іншым, бо мы вельмі шмат энергіі вельмі часта трацім на вайну з іншым. Мы будзем, мы прасцей змагацца з Пушкіным, з Дастаёўскім, з Толстым ці яшчэ штосьці, замест таго, каб змагацца з Пуціным. І таксама прасцей змагацца з гэтымі мёртвымі пісьменнікамі, бо з гробу не ўстануць і нам нічога не скажуць, замест таго, каб ствараць сваё і паказваць свету, што ў нас ёсць свая філасофія, свая культура, што нашыя аўтары выбітныя, што яны ствараюць навуку, што яны пішуць і так далей. Мы павінны гэтым займацца. Я нідзе не кажу, што я расійскі аўтар, я беларускі аўтар, і гэта заўсёды гучыць. Калі я ездзіў яшчэ ў Расію на канферэнцыі ў Петербурзе, гэта заўсёды была сварка, што я несу нейкія нацыяналістычныя погляды ў іх рускі мір. Выцягваю іх з зоны камфорта. Трэба гэта рабіць, трэба гэта казаць. Між іншага, пра гэта кніжка, яна некамфортная для рускіх. І напісана таксама для іх, каб яны чыталі іх навукоўцы, которые несуць псевдонауковыя погляды. Я скорее, видимо, не очень хорошо выразился по поводу восточного славян. Я не имел в виду, что это какой-то единый кластер, да, а скорее про то, как белорусская культура сейчас интегрируется в европейскую. Да, мы сейчас в Варшаве, в Польше, в Европейском Союзе, на фестивале белорусской литературы, а не в Минске, не в Гродно. И такой взгляд, может быть, немножко из популярной песни в том, что белорусская культура выехала просто из Беларуси и живет теперь в Европе. С русской культурой, в принципе, произошло то же самое.
есть там много культурных деятелей остались в России, но мы понимаем, что не все они могут правильно, нормально выражаться, да? Поэтому много российских издательств русскоязычных за пределами России, много белорусских издательств за пределами Беларуси. С украинскими чуть посложнее, там другая ситуация политическая, но тем не менее много украинцев сейчас за пределами страны, и Европа пытается их интегрировать, пока не очень хорошо получается. У белорусов лучше всего получилось создать такое единое комьюнити без грызни друг с другом, как у русских оппозиционеров. Вы не ведаете, я знаю. Мне падаецца заўсёды, што украінцы больш трымаюцца адзін аднаго замежжа, шчыра сказаць. Беларусы больш усё ж такі інтэгруюцца ў тое грамадства, дзе яны прыязджаюць, дзе яны жывуць. Тое, што ў нас ёсць такое месца, у нас адбываюцца такія імпрэзы, это цудоўна. Сапраўды, таму што нас шмат выехала. І гэта таксама быў такі момант, што на пачатку чалавек думае, завтра я вярнуся, праходзіць год, а вяртання няма, і тады трэба уладкоўваць сваё жыццё. Мы павінны адбудоўваць штосьці, будаваць сваю культуру. Калі у Беларусі выпаленая зямля, і людзі, калі там нельга выдаваць, нельга прадаваць, і гэта з праблемамі ўсё адбываецца, то гэта пераносіцца туды, дзе можна. Так было ў нас, на жаль, такая наша гісторыя, калі Віня была такім цэнтрам нашай культуры, і надалей застаецца. Калі людзі выязджалі, уцякалі ў эміграцыю, уся гісторыя таксама Беларускай Народнай Рэспублікі, гэта так выглядае. І цудоўна, што ёсць такія асяродкі, там бібліятэка лонданская, паглядзіце толькі кніжак у іх на стале. Гэта ж таксама цудоўна, што ёсць гэта захаванне гэтага ўсяго. Па-ангельску там ёсць таксама парачка кніжак ляжыць, а гэта значыць, што мы нясем гэтыя кнігі ў свет. Вот кніжку спадара Владзіміра Арлова я набываў, зараз мы ехалі ў Канаду на падарунак па-ангельску. Хай читаюць пра нашу гісторыю. І наша нова знойдзеная канадская цёця, якая пісьменніца і журналістка, сказала, што да цябе я не ведала, што такое Беларусь, што яна існуе. А селі читаюць гэтую кніжку пра нашу гісторыю. Бо яна ёсць, поэтому трэба выдаваць не толькі для сябе, не толькі на беларускай мове. Ангельская мова таксама нас нясе ў свет. Каб атрымаць Нобелеўскую прэмію, патрэбныя добрыя пераклады на замежныя мовы, таксама, альбо замежныя нейкія прэміі. Герман Бахарович актыўна на нямецкую мову перакладзены, поэтому гэта добры шлях. Таксама, калі пра нас ведаюць, а як яшчэ будуць пра нас ведаць? Можам закрыцца і казаць, што будзем толькі самі сябе чытаць, але тады, гэта не шлях культуры. Культура – гэта адкрытая з'ява, адкрытая для ўсяго. Нельга камусь мастаку сказаць, як ён павінен маляваць карціны, альбо на якой мове павінен пісьменнік пісаць. Усе хочуць, каб Саша Піліпенка пісаў па-беларуску. Хай піша, на якой хоча. Я буду чытаць на той, на якой напіша, калі гэта добрая кніжка. Калі гэта дрэнная кніжка, напісаная па-беларуску, то навошта яе чытаць? Якія вартасці яна нясе, гэта таксама пытанне. Калі я ведаю польскую мову настолькі, каб чытаць Міцкевіча, то я не буду чытаць пераклад. Калі хтосьці не ведае, то хай чытае пераклад. Калі не ведаю грэцкае, то купіў Іліаду і стаіць на паліцы, чакае, буду чытаць па-беларуску. Разумееце? То есть тут мы павінны разумець, што культура – гэта частка свету, асабліва сёння, гэта ўсё вельмі хутка. Хутка ўліваецца, хутка развіваецца. Нельга сябе абмяжоўваць. Мы маем цудоўны сродак. Расійская мова для нас гэта цудоўны сродак камунікацыі і атрымання ведаў дадатковых. Галоўнае правильно скарыстацца. Знание языков, так, если посмотреть с высоты птичьего полета, то чем больше языков ты знаешь, ты больше понимаешь людей в мире. Но сейчас к некоторым языкам и к имперским, не только к русскому, им есть отношение, что вот я делаю вид, что я его не знаю. Такое бывает, не знаю, в какой-нибудь Франции, где они иногда, французы, делают вид, что они не понимают английского. Про русский я вообще молчу. Но это не единственный пример.
язык принадлежит государству, а не людям, которые на нем говорят. На жаль, сёння гэта зноў жа спрашаюся на Шышкіна, які кажа пра тое, што Пуцін замяніў расійскую літаратуру і рускую культуру у зону радыеактыўнага забруджання, да якога нельга дакранацца. Гэта тое, што ён зрабіў, гэта ягоная заслуга, абсалютна. Ён крычаў яшчэ, што бароніць рускую мову, рускую культуру, рускага чалавека і так далей. Але ён жа сам яе знішчыў і стаўленне да гэтага ўсяго зрабіў, тое, што ён мае. Такога не было, а цяпер гэта ёсць. Вось, і пагэтаму ягоная заслуга, можна яму за гэта падзякаваць у нейкім сэнсе, але нельга таксама ўзяць сабе і дазволіць забраць Пуціну тое, што істотна. Чайкоўскі гэта не Пуцін. Чайкоўскі гэта сусветная музыка. Тады трэба забраць Вагнера з нямецкай культуры таксама. Вось. Разумееце, у гэтых пытанне канцэльнага культуры, які з'явіўся гэты тэрмін так вельмі актыўна цяпер, ён усюдах. Культура адмены, ці мы павінны адмяніць гэту культуру, ці не павінны. Павінны яе забараніць, ці не павінны. Мяркую, што чытач, глядач, слухач павінен вырашыць, ці яму яна патрэбна, ці яна яму не патрэбна. Камусьці балюча чытаць па-расейску, хай не чытае па-расейску. Гэта ягоны выбар таксама, і мы павінны гэта шанаваць. Але гэта эмоцыі. І пра гэта, зрэшты, у апошнім інтэрв'ю кажа Святлана Алексеевич таксама. Пра тое, што у свой час і нямецкая мова так успрымалася. І мы ў тым жа самым стане з расейскай. Я працую на перакладчыцкім факультэце і маю розных студэнтаў. Гэта і беларусы, гэта і з Казахстану студэнты, і з Расіі, і з Украіны. Зрэшты, нават ёсць студэнтка з Донецку, сённяшняга Донецку. І разумееце, і што мне сказаць, што яна акупантка, ці хто яна? Не, яна моя студэнтка, і ўсё, што я магу зрабіць, гэта казаць тое, што я думаю, і несці тую гісторыю, тую культуру, якая, магчыма, яна не ведае пра гэта. Магчыма, даведаецца, магчыма, задумаецца над чымсьці. І на гэтым павінен быць наш падыход, але не на канцэлінгу і не на припісванню Путіну цэлай гэтай культуры, бо гэта слишком много для Путина, хай на себя столько не бере. Ну да, как будто бы он захватил не только часть Украины, но и там русский язык и русскую культуру, а не хотелось бы ему отдавать. Яшчэ адзін момант. Разумееце, мы таксама не замяніліся ў іх, у гэтых вурдалакаў, якія знішчаюць усё навокал і забараняюць і гэтак далей. Яны забараняюць нас, ці павінны мы забараняць іх. Канешне, калі гэта ідэі, якія рускаміровскія, небяспечныя ідэі, якія нясуцца, мы пра гэта павінны гаварыць, гэта абсекаць адразу. Але не тое ж, не рэшту гэтага ўсяго, не веліць чалавечую, якая таксама ў гэтым ідзе, годнасць чалавечую. Бо калі тыя, хто едзе забіваць украінцаў сёння, гэта людзі, якія не чытаюць найчасцей нічога. Ніякай класікі яны не чытаюць. Ні пра якую яны філасофію не думаюць. Гэта знішчаныя людзі, якія патрабуюць грошай, для якіх забіць нічога не значыць і гэтак далей. І гэта не пра ідэалогію Раскольнікова. Яны нават не ведаюць, што гэта такое, як гэта рэалізуецца. Пагэтаму гэта зусім іншае. І тут мы павінны вельмі рацыянальна, а не эмацыйна да гэтага спрабаваць падыходзіць. Таксама, напрыклад, на сусветных оперных сцэнах на 25-м годзе у сакавіку ласкала Евгений Онегин, Чайковскі, прэм'ера, а у Кавангарден Лондоне у красавіку таксама Евгений Онегин. Аж дзве прэм'еры на сусветных оперных сцэнах. Чайковскі, Онегин. Бо гэта эпоха, бо гэта пэўная музыка сусветнай культуры, а не Путина. Ну, да, это, немного оптимизма в наш день внушает то, что приносит то, что культура находит способы развиваться, сохраняться и защищать себя от пропаганды.
знаходзяць і ведаеце тое, што я спрабую знаходзіць таксама вось гэтыя беларускія моманты, якія можа яшчэ тут падкрэслю тое, што ёсць прозвішчы каго можна знайсці ў маёй кнізе. Безумоўна, Быкаў ёсць таксама. Ёсць у гэтай кнізе Віцебск як такі інтэлектуальны цэнтр у свой час на пачатку 20-го стагоддзя. Віцебск, дзе Міхаіл Бахцін працуе, дзе Шакал, дзе Малевіч, дзе Паўлянскі, вядомы літаратуразнаўца. Гэта ўсё Віцебск. Магчыма, тэорыя поліфанії, вядомая Дастаёўскага, гэта ў Віцебску было прыдумана Бахціным. Не выключана таксама гэты момант, і пра гэта я разважаю. Гэта Глубоцкі раён, і Тадеуш Мастовіч. Гэта таксама тое, што мае дачыненне да нас, да беларусаў. Мы гаворым усе пра сусветную, напрыклад, сусветную культуру, сусветную псіхалогію. Усе ведаюць Зігмунда Фрейда. Але чамусьці мы забываем, і пра гэта таксама тут ёсць, пра такую псіхатэрапеўтку Тацяну Розенталь, якая была з Менску, якая пісала псіхааналітычныя працы да Фрейда. На жаль, жыццё абарвалася ў яе рана, і яна не скончыла свае назіранні, але яна сустракалася з Фрейдам. Ён ведаў ейныя ідэі. І калі ўзяць ейныя артыкулы, яны ёсць у электронным, у PDF можна знайсці хіба 1921 ці 22 год выдання, то там гэтыя тэксты у псіхааналітычнай канвенцыі, а Фрейд свой псіхааналіз выводзіць у тэорыю пазней, напрыканцы 20-х гадоў. Пагэтаму гэта 20-го стагоддзя. Гэта вельмі цікава, што беларуская яшчэ і беларуская псіхааналітык, жанчына, была да Фрейда. Вось. І пра гэта таксама варта казаць у гэтым ва ўсім. Ну, там ёсць у мяне такі раздзел такіх цікавостак пра Дастаёўскага. Ёсць, напрыклад, беларуская тэнісістка Наталля Зверова, якую таксама, той, хто цікавіцца спортам, ведае. Яна таксама хваліцца, што чытае Дастаёўскага. Вось, і я пра гэта таксама узгадваю. Ёсць пра то, што еў, пра то, што піў, і так далей. То есть такія цікавосткі у фінальным раздзеле таксама сабраныя в этой книге. Ну, про то, что читают Достоевского, не только олимпийские чемпионы, да, по-моему, так и спортсмены, и культурные деятели из разных стран говорят. Только политики найчасцей мало читают. Тыя политики, якія забіваюць белорусов, забивают украинцев, забивают свой властный народ. Ну и тут скорее надо говорить о том, что не давайте запретим Достоевского, потому что он писал по-русски, а по-русски разговаривает Путин. А наоборот, очень жаль, что Путин не читал Достоевского и не думал над ним как следует, потому что если бы это происходило... Боюсь, Богдан, что Путин — это тот тип людей, у Достоевского есть такой тип. Это Лужин у «Преступлении и наказании», это ось той самый тип, яких нічого не спинить, і нічого їх не мучає, і нема їх ніякого сумління. Где ваша совесть, кричать там десь на неких акціях? Яка совесть, якое сумління? Яка у гэтых суддзяў може бути совесть? Про що ми говоримо? Це от Лужини, типовий тип гэтых кніжак. І Путін гэты тип так само. Вось. А боюся, што каб я не читал Достоевского, то могло бути яшчэ горш. Ну, наверное, тогда надо говорить не про Путина, а про других людей, на которых это могло бы оказать положительное влияние, потому что сложно представить, где в Достоевском можно вычитать желание, стремление идти на войну, воевать на соседнем государстве. Калі захацець, можна ўсё знайсці і припісаць пад пэўную ідэалогію. Гэта не будзе з'яўляцца нейкім клопатам. Тут мы говорим, што ў яго шмат чэрні, а ў Святланы Алексеевич
у ейных кнігах шмат белага. Які там чалавек, як ён паказаны? Бо чалавек, па сутнасці, не такі і белы. Это вельмі лёгка апрануць на сябе белае паліто і ўсіх павучаць і казаць, што вы неправільна жывееце, а я тут такі маральны і так далей. Гэта не так. Чалавек розны, і ніхто з нас не ведае. Мой дзед заўсёды казаў, нікаму не давярай, а перш за ўсё сабе не давярай. І я не разумею, што гэта хоча сказаць. А потым да мяне дайшло, што гэта той момент, што ты не ведаеш, як ты сябе павядзеш у экстрэмальных сітуацыях. Мы не ведаем гэтага, ніхто з нас, той, хто не прайшоў праз гэтыя сітуацыі. Лёгка, седзячы тут, напрыклад, крытыкаваць Пратасевіча, а я не ведаю, што з ім рабілі, што з ім робяць кожны дзень, кожную гадзіну. Я не ведаю гэтага, і ніхто не ведае. Ведае толькі ён. Калі гэта сапраўды, гэты чалавек даведзены да вар'яцтва катамі, ну то пра што мы размаўляем і пра якое інтэрв'ю Сабчак мы можам размаўляць. Але калі гэта ягоны выбар свядомы, гэта іншая справа. Гэта пытанне без адказу. Я не ведаю, як бы я сябе паводзіў у той сітуацыі, у якой ён. Не ведаю гэтага і не магу сказаць, што не, я пайшоў да канца, я цвёрда. Гэта я з палітыкамі на інтэрв'ю цвёрда размаўляю, а не ведаю, як бы там я размаўляю. Бо, ведаеце, калі мяне вазілі ў КДБ у 2007 годзе на допыты, гэта было іншае КДБ, гэта было іншыя умовы. Сёння адтуль ніхто не вярнуўся. А тады выпусцілі дамоў. Да, то есть повозили, журналисты собрались, крик подняли под будинком Гомельского КДБ. И вот яны перапужаліся і выпустили, чтобы шуму не было. Ну, это 2007 год. Сегодня іншая мова. Вось. І той, хто прайшоў, праз гэта ведае, як гэта выглядае. І ніякіх ілюзій. Вось. Вы упоминали, что у Достоевского к концу жизни сместились взгляды в сторону монархии, но в критике есть взгляд, точнее, такая точка зрения, что, возможно, на это повлияло его личные взаимоотношения с властью и с монархией, да, то есть в начале жизни его власть скорее притесняла, потом помиловала, потом относилась к нему более и более мягко, и, возможно, это повлияло на него, а не философия, не какая-то моральная, именно личная история. Тут, ведаеце, ёсць такое, у расейцаў і сёння гэта таксама ў некаторых чую, што, ну, што ж мне зрабіць? У мяне расійскі пашпарт, я разумею, што дзяржава робіць неправільна, але гэта моя дзяржава, і я буду яе падтрымліваць да канца. І мне падаецца, што у яго гэта той самы момант, які разумее, што на Балканах, калі Расія укруцілася ў балканскі канфлікт, то Достоевскі усяляк падтрымліваў дзеянні Расіі. А ў публіцыстыцы пра нас, пра беларускасць, пра беларусаў, у тым ліку, ну, хаця я так не называю беларусаў беларусамі, вось, але тэрыторыю, так, дзе знаходзіцца сучасная Беларусь, то у яго гэта вельмі негатыўна, ён пазбаўляе нас увогуле на самаідэнтычнасць. Вось, у публіцыстыцы. А з іншага боку, парадаксальная творчасць, якой ён вышэй за ўсё ставіў чалавека і ягоную свабоду. Дык свабода, ці гэта свабода, але патрасей, так? Такая парадаксальная свабода. А так не бывае, альбо туды, альбо сюды трэба. Вось, і пра гэта таксама я шмат разважаю. Чалавек, які таксама ўсё жыццё яго не хапала грошай, час гэта беднасць і гэтак далей, і пад канец жыцця неяк гэта выйшла на нейкую простую у яго. І, магчыма, гэта той момант, калі ты такі абласканы гэтай уладай, пачынаеш з ёй мець нейкія кантакты і заігрыванне. І гэта таксама пра гэта трэба казаць. Мы не можам, ведаеце, штампамі нейкімі несці гэтую імперію. Казаць трэба. Так было. А по поводу использования классики в пропаганде,
можно спекулировать на тему того, как повел себя Достоевский или Толстой в этой ситуации, но опять же, высоты птичьего полета важнее то, как мы себя поведем в своей ситуации, и как про Достоевского и Толстого мы знаем, как они повели себя в своей. Пропаганда использует все, что ей попадается под руки. Недавно было 300-летие Канта, и российская власть говорила, что вот Кант — это наш военный трофей. Теперь мы можем с ним делать все, что угодно. Хотим запретим, хотим... Мы могут робить все, что угодно, але метафизика Канта гэта не знікне і нікуди не зменится. Кант все, что хотел сказать Кант, он сказал у своей философии. А русский мир может себе придумывать, переписывать, интерпретовать, может этими метафизикой Канта забить кого-то, стукнувши по голове. Это уже ихная речь. Я бы тут одослал, есть такая чудовная книга Тані Генбай, перекладала Єви Томпсон. Я завсёды про неї кажу, про эту книгу, это «Песняры Імперії», где Ева Томпсон, это польского походження літературознавця, американка, не британка. Польского походження, так я кажу, але, по-моему, вот. И эта книга, величезная, когда я користался, так само на университете биографии, то хотел ее взять прочитать. Но я хотел оригинал, конечно. Оригинал оказалось, что коштует 200 фунтов. Этот оригинал замовить. Огромный кошт, 1000 злотых. Вот. Оказалось, что Таня Генбай PDF по-белорусски бесплатно лежит в интернете. Говорю, читай, не хочу. Взял и читал по-белорусски, поэтому у меня с посылки тут на белорусский оригинал, бо по сутности нема іншого, как можно было взять и спокойно им скористаться. Вот. Так что ось яны магчымасці перакладаў и открытости на любую мову. Здесь мне нравится, как ведут себя литовцы. Я в Вильнюсе сейчас живу, у меня там книжный магазинчик, но не суть. У литовцев есть параллельно два культурных, я бы сказал так, направления внимания. Одно из них — это они очень быстро переводят на литовский язык всю современную литературу, не обязательно художественную, но и критические книги, и буквально научные, что странно, вроде бы, если человек читает такую литературу, он же, наверное, должен знать английский, но нет, она есть и на литовском. А второе — это Министерство культуры, культурный центр продюсирует, платит, дает гранты на перевод литовской литературы на другие языки. И, то есть, вы упоминали, что вот деньги оттуда, но есть, как и Литва со своими 3 миллионами литовцев, она заботится о своей культуре и выделяет на нее деньги, и поэтому, литовская культура процветает и известна, Литву в том числе. Но мы на державном уровне, то, что я сказал уже, что мы на державном уровне этого подтримания не маем, иметь не можем. То, что отбывается этой инициативы гэта гранты, и цудоўна, что это існуе, и только так это максимально развивать. Вот, это так само грант, это грант. И поэтому без этого гранта эта диссертация, эта книга была бы немагчимая. Так это, на жаль, выглядает. И поскольку ни Беларусь, ни Россия за своей культурой сейчас ухаживать не собираются, то это либо делаем мы, либо Европа смотрит на белорусскую культуру и перестает ее канцелить, а понимает, что если российская культура действительно в той ветви, которая культура, а не пропаганда, если ее развивать, сохранять и распространять, в том числе среди русских, то это станет только плюсом к миру и какому-то мировому счастью, что ли. И ваша книга этим занимается, да? Когда треба так само оказывается. Так, но мы не делим книжки на языки, то есть если есть хорошая книжка на белорусском, на польском, на украинском, на русском, на английском, она попадет на полки, и кто не понимает, сейчас уже люди не стесняются покупать книжки, но я, поскольку художник, я покупаю книжки с картинками, мне все равно, на каком языке она написана.
Потому что название картины я с помощью Google Translate переведу, если мне понадобится, а всю остальную информацию я там получу. Важно читать, і читаць са зразуменнем, і несці гэтыя светлыя ідэі у свет. А калі мы бачым, што гэта прапаганда, што гэта цемень, то пра гэта таксама варта казаць і не баяцца гэтага, і не набываць тады. Магчыма, не ведаю, у нас 5 хвілін часу, можа, пытанне яшчэ ў кагосьці ёсць. Так сачу за часам, каб не перетягивать. 50 минут пошло, по-моему. Ну, еще один вопрос. Для того, чтобы прочитать вашу книгу и понять, что нужно прочитать из Достоевского заранее? Ой, усё. Что вы рекомендуете из 33 томов? Усё трэба прачытаць. Калі хтосьці ўвогуле не сутыкаўся з творчасцю, альбо сутыкаўся, але не надта, я б раіў пачаць з кроткай. Гэта 30 сторонах тэксту, але там ёсць усё. Гэта кроткая. А «Браці Карамазовы» і «Велікі інквізітар» — гэта антыутопія, па сутнасці, якая потым будзе і ў Оруэлла, і ў Замятіна, і ў Хакслі. Гэта тое, што мы знаходзім. Усе антыутопіі сучасныя, гэта ўсё «Браці Карамазовы». Толькі чамусьці увесь час хочуць, тоже Достоевскі потым сам хоча забраць у нас свабоду і магчымасць быць украінцам украінцамі, а беларусам беларусамі, палякам палякамі і гэтак далей. Ён кажа, ён так непрыемна кажа, што вялікая сястра гэтых дзетак маленькіх забярэ, і яна лепш ведае, як ім патрэбна. Ну, ім, канешне, цяпер гэта не надта падабаецца, але потым яны зразумеюць, ім потым спадабаецца. Что звучит абсолютно абсурдно, конечно же. Ну, это и у Толстого можно найти вполне риторические высказывания, которые написаны от лица его героев. Ну, и севастопольские рассказы, мне пытается прочитать, антивоенные, этого будет достаточно. Альбо заўсёды кажу, што калі б тыя, хто сёння ва Ўкраіне забівае украінцаў, читали «Красный смех» Андреева, то написанным по-русски, то многое могли зразумець про то, что отбывается там. Давайте, вдруг кто-то хочет высказаться или задать вопрос про то, о чем мы тут рассуждали, присоединиться к беседе. Если есть, говорите. Да, дякую. Есть. Вижу две руки вот здесь. Да, говорите. Такое питання відносно того, кому належить культура, і чи можна, і чи нельзя, і чи там варто викреслити там Чайковського, чи там ще щось. Генерально я з гэтым згодны, наприклад, з тим, що ви казали, але є такі моменти, коли гэта вельми болить. І може не треба в гэты моменти так настойлива казати, що ні, все ж таки давайте послухаємо Чайковського зараз там у Києві, наприклад, там або ще десь. Наприклад, у Ізраїлі Вагнера також, якого ви згадували, його не виконують. Але у Берліні був на минулому тижні на балеті ізраїльського режисера, все було чудово. Ну, так, але кілька років пройшло з такого. Так, 80 років вже можна там, і то у Берліні, не у Тель-Авіві, так, тому може справді є такі моменти, коли може деякі речі треба відкласти на потім. І інтеграцію культурну. Так само є, як кажуть, час розкидувати камені, а є час їх збирати. Мені подається, що зараз наші сусіди наробили таких речей, що треба гэтых не пакуль Дараваць я не готовы за то, что наробили, и не буду готовы дараваць. И менавіта поэтому я пишу проект про культуру, каб им не дараваць, каб казаць тое, што яны самі не пра сябе не кажуць. Але гэта таксама, ведаеце, гэта моя шматгадовая праца, так супала, што яна аказалась цяпер.
Гэта не таму, што я одно слово планаваў, гэта одно слово хацеў гэта ўкінуць, яшчэ штось, як мяне вінаваціць, гэта не выпадкова. Вот. Это как раз таки так атрымалася, бо я бараніў дысертацыю кандыдацкую у 13-м годзе, і потым было 8 гадоў на напісанне доктарскай дысертацыі, але потым пачаліся ковідныя часы, што гэта адцягнула, вот это все. Потым пачаліся нашы пратэсты, і я не вылазіў з працы, з эфіраў, з круцату, і не меў на гэта часу. І гэта все паралельна адбывалася, і ў выніку ўжо трэба было сабе сказаць, ну ты мусіш гэта скончыць, так? І гэта таксама можна адкладаць, толькі жыццё наша вельмі кароткае. Можна так адкласці, што не дажыць до канца. Так, я згодны з гэтым, але гэта такі канкрэтны прыклад канкрэтнай працы, так? Вы закранули такую тэму агульную, ці варта там адмяняць. Мне здаецца, што зараз такі час, што гэтыя такі пытанні братання культурнага трэба, можа, трохі паставіць на паузу. Бо людзям гэта вельмі баліць. Культура развивается, культура идет наперед, жыццё не стоит, поэтому культура сама себе не... Мы можем робить штучную откладание на паузу, але она все одно існує. Хочешь мы гэта ці не? Разумеете? Так яно все одно будет. Там еще... Я хочу процягнуць эту тему якраз. Мне зусім не спадабалася думка про тое, што мова належыць, што літаратура ці мова належыць дзяржаве. Я думаю, што это было сказано як правакацыйная альтэрнатыва у пытанні. Так, у пытанні. Так. Але таксама я не зусім упэўнены, што зусім ліберальны якийсь падыход, ён усё тлумачыць, што гэта не важна, на якой там мове напісана. Гэта ўсё будзе, скажем, беларуская літаратура, калі чалавек паходзіць з Беларусі, там, дзе піша пра Беларусь, скажем. Той жа Дастаевскі, канкрэтны прыклад, наўрад ці хтосьці аднесе да беларускай літаратуры. Ці той жа прыклад наших аўтараў, якія пісалі на ідышы, што мы пра іх ведалі, ці ведаем, калі яны не пракладзены на беларускую. Я б сказаў, што літаратура, што гэта нацыя вырашае, што належыць ёй у сэнсе літаратуры, і гэтыя рэчы змяняюцца ў часе. Тое, што сёння належыць да нашай літаратуры, гэта адно, а праз 50 гадоў гэтыя творы, наша нацыя можа вырашыць, што гэта не належыць. Пытанне, што мы жывем з часам, што застанецца з часам. Алексеевич дакладна будзе. Дзякуй Богу, яна ўжо пракладзена на беларускую. Але я читаю оригинал. Я лічу, што все ж таки, калі я могу читаць оригинал, я читаю оригинал. І от я думаю, што момант перакладу гэта шмат значыць у тым сэнсе прыналежнасці. Скажем, пра таго ж Філіпенку, пакуль яго не пачалі перакладаць на беларускую, я думаю, у многіх былі вялікія пытанні, наколькі ён належыць да беларускай літаратуры. Сёння гэта пытанне ўжо менш. Усё вялікі. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Я думаю, што гэта не павінна быць нейкім пытаннем. Калі гэта годны аўтар з годнымі вартасцямі, то ён наш, нікому не аддаваць сваё ні ў якім выпадку. Дзякуй. Вы забіраем чыйсьці час. Дзякуй.